Кніга лічбаў, раздзел 36. Прыйшлі кіраўнікі сем'яў пакалення сыноў Галаада, сына Махіра, сына Манасы, з роду сыноў Язэпа, і расказалі Маісею і князям і кіраўнікам пакаленняў Ізраіля. Табе, гаспадар наш, загадаў Господ жэрабем падзяліць зямлю паміж сынамі Ізраіля і таксама даць уласнасць дочкам Салпаада, брата нашага. Калі яны будуць жонкамі якога з сыноў другога пакалення сыноў Ізраіля, то ўласнасць іх адымецца ад уласнасці бацькоў нашых і далучыцца да таго пакалення, у якім яны будуць жыць, а наша частка, атрыманая па жэрабе, зменшыцца. І калі для Ізраіля настане год юбілейны, тады іх уласнасць будзе назаўсёды аддадзена пакаленню, да якога яна адышла, і уласнасць пакалення нашых бацькоў паменшыцца на іх спадчыну. Тады сказаў Маісей сынам Ізраіля па загадзе Господа: «Справядліва сказала пакаленне сыноў Язэпа, і гэты закон пастанавіў Господ для дачок Салпаада. Яны могуць ісці замуж за каго пажадаюць, але за мужчын свайго пакалення, каб не пераходзіла ўласнасць сыноў Ізраіля з аднаго пакалення ў другое пакаленне. Хай сыны Ізраіля трымаюцца ўласнасці пакалення бацькоў сваіх. А кожная дзяўчына, як атрымае спадчыну у якімсьці пакаленні, хай стане жонкаю аднаго з мужчын свайго пакалення, каб ізраільцы захавалі спадчыну сваіх бацькоў. І каб спадчынная маёмасць не пераходзіла з аднаго пакалення ў другое. Але пакаленні сыноў Ізраіля павінны трымацца спадчыны сваіх пакаленняў». Дочкі Салпаада зрабілі так, як загадаў Господ Маісею, і выйшлі замуж Маала, Тэрса, Хегла, Мелха і Ноа за сыноў дзядзькоў сваіх з пакалення Манасы, сына Язэпа. І так іх уласнасць, якая ім была дадзена, засталася пры пакаленні і родзе бацькі іх. Гэта настаўленні і прыказанні, якія даў Господ праз Маісея сынам Ізраіля на раўнінах Мааба, каля Ярдана, насупраць Ерыхона.